Не, ну з пасіфікам мы зробім. Одну ячейку атрымаем. Плюс одну. Так, такая. Дзе стрымы ідуць, не бачу. Дзе мои стрымы? Пайшлі стрымы? Ідуць. На ютубе пайшло? О, бачу, усё. Прыйшло паведамленне, што да. Усё, так, я не бачу толькі зараз яшчэ і Twitch, але ўсё роўно ўсіх вітаю. Са мною сёння нарэшце вырве. Выбачаюся, 3 тыдні перапынку. І неяк атрымалася, ўрэшце рэшт. Так. Ein момент. Усё, так. Бачу, Twitch таксама пайшоў. Гатовая, так. Всё. Ты далучыўся, не? Так, в працэсе. Ці не? У нас, слухай, на гэтай таймыршчыне яшчэ да халеру задачы, бачу. Да, якіх там? Вернодзе тут 2 транстаймыр 5. Якіх там задач? Ой, блядь. Бачылі мы гэтыя задачы? І звычайна гэта дробязныя 3. О, так. Але гэта ўсё на хуткасць 3. То бок гэта нас не цікавіць. Ну, гэта ты не робіш. Карацей, 9 задач ёсць. Ну, зараз мы паглядзім. Мабыць, болей, мабыць, менш. Eastwind, Транстаймыр, Medium Log. Ага, Quarry. Test Flight, Long Logs. Ёпарасоте. Так, ну, Транстаймыр, Drownlands, Long Logs, гэта магчыма. Test Flight. У нас ёсць Loud and Clear з рыфтам і Supply and Demand на гэтай мапе. Дарэчы, ну, не самая складаная тэма. Тайга Oil, ну гэта будзе складана. Ой, Derek Delivery. Ведаеш, што мы можам зрабіць Derek Delivery на Taiga Oil. Спрабуй актываваць. Добре, узял. І можаш Oil Rig Restoration таксама актываваць. Готово? Цудоўна, зараз. Куди ми сідаємо? Чакай, мне зараз трэба знайсці, дзе той пасіфік. Пасіфік, выдаць табе пасіфік, правильно, за... О, пасіфік гэта правильно заматывованая тэхніка. А, так пачакай, пасіфік P12, Saddle High. Не, все будзе добра. Все будзе добра. Зараз я дам табе пасіфік, і мы з тобой поедем. Я яго нават пакрашу у БЧБ. Падрыхтуеш, карацей, каб усё было. Да, падрыхтуеш. Сёння будзе у нас падрыхтоўка. Так, ну што гэта за колы? Колы лайна. ДХМС. ХС-4. Ну, я ўпэўнены, што ты павінен зрабіць гэту тэму. Карацей, фішка ў тым, каб менавіта ты завёз. Добра. Там 10 адзінак карга трэба будзе, так? Таму всё павінна атрымацца за... Insufficient space. Вы што там? Наркоманы? Ці што? Што гэта адбылося? Што я толькі што пабачыў? Всё, нармалёва. Зараз я загружу, і ты зможаш выязджаць. Ведаеш што, дастань мне нейкі скаут з тваіх. Я з'езджу тут заберу одно паляпшэнне. Са сваіх скаутаў нешта выцягнуць? Ага.
Ага. Трак Storage. Татарин ляжыць тут. Падыходзіць. Что такое? Ведаешь. Так, стоп. А дзе яны ж? Гэта не на гэтай мапе, а дзе? Бля, гэта Drownlands. Дед, план меняется. План меняется. Мы робим Old Drilling Site Restoration. Так, чакай. Всё, я Дзе гэта тебе ўсё? загрузил, завантажил. Oil Rig Restoration. Дык яно актываванае ж, не? Не, все цудоўна, толькі там фішка ў тым, што прыйдзецца на іншую мапу ехаць. Як табе, дарэчы, машынка? Падабаецца? Доўга, бляха. Яна нават з поўным прывадам. Ну а што паробіш, канадзец? Дык куды ты пацягнуўся? Так, я туды. Дарэчы. Зараз я просто выйду, каб тебе было прасцей. І ўсё. А ты там дальше паквары і гэтак далей. Так. Я прыгну куды-сюды ў гараж. Всё, сядай у гэты самы. Так, нагадай, куды мне гэта цягнуць, па На якой наступную задачы? мапу на квары. Там будзе гэта самае. Derek Трэба будзе Delivery, спа- так? Да, там будзе спачатку просто... Не. Oil Rig Restoration. Oil Rig. Так, і куди мені Зараз. на квері тягнуться? Добре. Все таки есть. Все таки есть. Ну тут зараз. Вы едьте, пан, а мы за вами. Хутка доєднаємося. Ти До речі, давай-ка скажи, ще. коли ти з'їдеш. Да-да-да. Зараз Просто чомусь прямо воно там довго проїдь вельми 100 метрів. спамповується, нічто загружається вельми довго. Fuel Economy чомусь я отримав. Ну зараз. І мені кинуло на... Гэты, бляха. На гараж. Бля, Ну. скрала мой причеп. І я панувся на Drownlands, до речі. Ну что за ёпарасоте? Ну, гульня скрала у меня причеп. Ну, блядь. А дзе я панувся ўвогуле твой гэты цягач? Не, машина стоїть тут. А, все, яна залагала, як помніш калісьці. Ну. Карацей, треба, каб ти собі набивав Pacific P12 і на ім тягнув. Так. Мне не дозволяє. Мы с куль на моїм ехали гульня с не тобой. дозволяє. Не, мы не... Зімнігорська з гаражоў, але дай я табе скажу, мабыць, ты з Drownlands можаш гэта прывесці. Зараз чакай. Pacific знайсці сабе. Тракстор, правда? Ага. Pacific P12. Ну, P16 у тебе есть, У а нам P16 надо менавіта P12. P12. Есть такое, так. И Що, грошей хапає? 126 тысяч. Так, хапає. Все. Вы апгрейді яго там. Каб усё было по фэншуям. Так. Набудзеш сабе доўгі прычэп на 6 слотоў і ўсё.
Так, это и... Что у меня? Ось так, это набываем. Рухавікі ў асноўным. Рухавік, коробка пераключэння і гэта самае. Special і ці Лебед. Advanced Special патрэбная коробка. Скрыня гэтая Не, бегла. Advanced Special, тут калі што я тебе прыеду заправлю. Это все стоковое. Понимаю. Тут мне патрэбна Mud Tires. Тебе не мае сэнсу просто, ну. Так, Extended Heavy ці Advanced Heavy. Гэта пра лебедку. Advanced Heavy. Добра, тут Spare Wheel ще узяли, аддоны. Тут мне взять что? Saddle, правда? High Saddle. Угу. High Чекай, де Saddle. оно? Ну, ниже Longshot, звичайно. Saddle High. Так, по фарбовці, що у нас? Можешь кастомную зробить. Ух, решетка такая добрая. Але чорная мне подобається більше. Не, все, что тебе сподобается, то и пейнт. Ой, так, ты оно не поглядел яшчэ. Ано, ні, не Колькі я глядів. зрозумів. Ну, Добре, куди ж ти? Добре. О, А ты нават і не ведаеш, што ты там працуеш больш за ўсіх, пакуль што. що ти маєш на увазі? Побачиш. Не накидываю саспенса. Червоненький, не тое. Ні, а чому так мало фарбовки, до речі? Я не ведаю. Ну, нехай буде. Червоне, дик червоне. Ні, гэта мені не потрібно. Так. Зараз причеп. Гэты доўгі, які у тебе быў, правда? На 6 слотов. Ну, ён павінен быць табе доступны. Паглядзім зараз. Ай! Дык а што ты меў на увазе, калі казаў, што То. больш за ўсіх працуеш? Ну, вось так. Ты там больш за ўсіх працуеш у гэтай гульні. Моя твоя не понимает. Flatbed, Бачиш? во, Бачиш. знайшов той Нет. причеп, який у тебе був. На 6 слотов. 6, так, з палівом там то, що у тебе було. Цудоўна. Але табе б, ну, другі бок машину поставіць. Ну, Потому что он не улезе. Развернись. Переверни, як то кажется. стоп сюди. О, може так може атрымацца. Так, і куди мені тягнуть його? Ну, ты едешь, там адразу на базе есть гэты склад, warehouse, где ты берешь гэты oversized cargo и едешь у мой бок. Oversized кар'єр. cargo. Oversized cargo. Exactly. І ось таке. Залоудили. І їдемо на квері. Ой, куди гэта я? Что здарилось? Розогнався. О, Витягнувся.
Не, ну яно, конечно, там будзе не проста, але рэальна. Блін, а з зіксом у мяне ёсць ідэя, як гэта зрабіць. Зараз Твоїм прийшла в випадком. голову. Ага. Там же ж засталося багато гэтых самых. Ось гэтых таймлайнных квестаў, Угу. контестаў, ты іх можаш просто рабіць, але на гэтай машыне там будзе багата на тое, што там прывезці 200 штосьці. І ты можаш так павыконваць. Там просто 10 адзінак карго трэба дазавозіць. Вось мы зараз з пасіфікам завезем 2. Ну, ось з P12 пасіфікам мы зараз завезем 5. Ось. Потому что А куди мне хотять тягнуть? Гадай. А ты бачиш, де я? На Так. мапі? Так. Туди і тягні. Не спішайся, все буде добре, але тягнуть сюди. Так. Май. Все. Да ні, ти просто їдь до конца там по асфальту, а потім вже повернеш направо. Мгм. Тому що там буде, тяжко. Там буде тяжко. Давай, что ты? Ну, яно капризне, яно може. Але з іншого боку, я тобі так скажу. Ага, все, чудово. Rogue Connection. Чудово. Але з іншого боку, і саме така ще машина. До речі, з американців ось, мабуть, одна з таких, серйозних могутних машин. Угу. Я б навіть сказав, надійних. Так, Сергей Вітаночки. Вибачайся. Вітас глинами сеті, панове. Так, так. А що тут робити, Так, що ви? На таймерщині просто роком глину місяць. Ти погляди, яке болото вокол. Щось ці росте, але не те, що треба. Навіть гарбузов нема, які б можна було подушити. Ну. Одно сплошное размандыкивание. Бесхозяйственность. О, згадав, бляха. Мімасні фрази. Ну, это вже все, это знаменно завжди. Так, я тут бачу вже направо Коли б треба. ён не нагадав, я би і не ведав, що є такое у нас размандыкивание. Так, але тут, тут камелі, я не проеду. А тут дерева, тут хірово. Не, ну ти там по древах, по камелях не ганяй особливо. Ну, я так. А то мне потім придется ехать доставать тебе оттуль. Давай. Все? Ніяк. Занадто довгі. Так, треба чіплятися. За що можемо зачепитися? Тик з этой жопы причепа за стовп. Угу. Чапись и все. Так, тягнися, тягнися. О, бляха, дерево якое. Нормас. Ось гэта фізика. А вы тут понавыдумляли Unreal Engine 5 Ну, и все такое. Собер интерактив.
Як? Ёсць трошки ў капілачку. Скарбоначку. Ты распавядзі лепш, як у цябе было гэтыя 3 тыдні, што цікавага, апроч хваробы. Блін, ну хвароба толькі учора з'явілась. Ці нават пазаўчора. А вось дагэтуль, ну, блін, просто была праца такая ціхая, спакойная. Ты, калі перайшоў на новае месца, у цябе значна паменшылася колькасць гісторый, які ты распавядаеш. Ну, дык, блін, мы ціха, спакойна сабе працуем, там, это, рэпорты ў падатковую муцяцца, лавэха крутіцца, ўсё ідзе як мае быць. Там чэлы дзесьці знайшлі новы гэтых інвестароў. Мы набываем кампанію ў Сальвадоры. Ага. Ну, зараз атрымліваецца, што мае працадаўцы. Ну. Да і ўсё, там, сям. Там у людзей движ, Парыж, ну, такія, як бы, ну, бізнесоўцы. Прыйшлі до нас дзесьці 3 тыдні таму такія выдалі. Ну мы штосьці не адчуваем імпакту ад compliance департмента. Я такой, сонечки мае. У вас усе Собирайтеся, зараз будуць трэнінгі по ML-ке. Мы штогод 2 разы праводзім трэнінгі по ML-ке згодна з нашим там, з нашими там статутамі, палітыкамі. Бля, 2 тыдні хер хто адпавёў. Хлябалы позамыкалі, ўсё, да? Прыйсці сказаць, мы не адчуваем імпакту ад камплайнса, можа любы дурак. Ну, вядома. А потом будуць, бляха, бегаць 2 тыдні. Днём з паходнікам не знойдзеш, бляха. Гэта вельмі нагадвае сітуацыю на кшталт Форда, памятаеш, гэта кіно Форд супраць Феррары. І там таксама падраздзяленне зрабілі гэтых спартыўных аўтамабіляў, але знайшліся людзі, якія ўсё роўна там чамусьці не хацелі, каб гэта існавала. І такія, што то не бачна гэтага імпакту, вы там столькі грошай вытрачаеце. Не адчуваем. Ну, што то вы там вошкаеце, і ні халеры не бачна. І так шматкроць разоў. Чаго сабе, яны зрабілі, што трэйлер атачыцца пры ўсталёваным модулі геолога разведкі, ніхуя сабе. І гульня развіваецца. Гульня развіваецца на 6-й год. Штосьці ёсць. Ну... Ты ведаеш, я асэнсоўваў на будучы агляд Родкрафту. Я зразумеў, наколькі людзі, ну, стабільна робяць свой прадукт. 3-я гульня, аўтасімулятар, і яны забываюць дадаць фотамод на рэлізе. Ну так, ты казаў, конкурсы, блядь, па фатаграфіі яны не забываюць абвесціць, а фотамод дадаць яны забываюць. Ну, не геніі ж. Вядома, што геніі. Стабільнасць, бляха. Хтосьці там у іх свой хлеб не марна ясі. Правда? 100%. Ну, хтосьці там сядзіць такі. Кожны раз змяняецца кіраванне часткай модулей. Трэба, ну, 5-6 гадзін, каб перабудаваць, ну, сваё ўспрыняццё сітуацыі. Потому что, ну, інакш ты жмеш одно, чакаеш іншае, а атрымліваеш трэцяе. Бля... Ось, табе туда. Так, я поставіў сабе мерку. А навошта ты гэта? Я думаў налево адразу паехаць. Ну, ты можаш паспрабаваць на самай справе, але я не ўпэўнены, што можа... Атрымаецца? Лепш прямо ехаць? Не, яно атрымаецца. Ось тут табе крыху здаць назад і паварачваць можна. Ну. Але, ну будь карацей асцярожнай.
здаєш назад, руля вправо викруті, ти більш-менш правильно заламаєш причеп, зараз розворачуєшся, стоп, зараз руль улево, на повну викручуєш і їдеш. Осторожно, гляди за камелі. Блять, їх тут насрано нормальово. Ось, лявее від їх берися і повинен проїхати. А мне подается правее лепей, бо левее їх там шмат. Ну, головне не на їх А, їдь. так, не, правее херово, потому что коли я буду от причепа ухиляться, то я посаджу свой причеп на їх. Тому я так кажу, криху лявее треба. Ну, а тут прямая. Так, сюди ходи. Вум! В опит! Розуміння багатьох процесів. Да, менавіта яно. Ой, нам яшчэ навазіць туды гэтых самых Не хоча. бравень. Спрабуем. Гэта там, дзе задача з 3 гэтымі long logs і ўсё такое. Ну там не толькі лонглокс, там ж багата чаго. Ну, До я рэчы, вось памятаю. Pacific P12, ён табе будзе, ну, добра падыходзіць для гэтай тэмкі. Гатова. Атрымалася. Чого сабе там набудаваў. Гэта што, они будуць пампаваць зараз Нафту. нафту? Лепш дарогі пабудавалі, ёлупы. Вот і на нафту толькі пампуюць. Так, вараное, гэта ўсё ў Зеленегорску. Так, куды адсюль? Гэта ўсё тут. Так, едь да гэтага самага трэйлер-стора. Там можаш прадаць гэты трэйлер і па-хуткаму на мапу Drownlands пераскочыць. Там зноўку набудзеш гэты трэйлер і набудзеш ужо гэты... Ну, каб Derek Delivery рабіць. Там Oil Rig Drill трэба будзе даставіць. Гэты прадаць, потым зноў купіць. Ага. О, гэта бізнес, бляха. Так там у 0 атрымліваецца. Ну, просто фішка ў тым, каб ты не ездзіў па гадзіне там узад-назад. Так просто атрымаецца нармалёвы fast travel. А табе-то што? Ты ж не пролюбіў свой прычэп, як у мяне гэта з-за бага атрымалася. Ось вам. Штосьці у нас цямнее, ці мне падаецца? Табе не падаецца. Цямнее. Ой, дзе ну. Гэта у нас на R. Ці не на R, на T. На Т. Угу. Все, раніца прыйшла. Я памятаю, калісьці прыехаў на дзень адкрытых дзвярэй у ІГУ. Нас там зацягнуў нейкі чэл на дэпартамент медыа і камунікацыі. Ён там тыпу распавядаў нам, як пісаць правільна журналісцкія там гэтыя самыя рэпартажы, то ўсё расказваў там пра віды, падвіды. Такія, ведаеце, вось там, калі проста пішуць мужчыну пакусала сабака, гэта крымінальная хроніка. А вось калі мы пачынаем смяркалась, кропка. Я такі просто вось пачуў гэта смяркалась. Ну, карацей, сеттинг, што мужика пакусала сабака. Ну-ну. І ён такі кажа, там, вечарэла. Я такі, над Мінскам плылі свінцовыя тучы. Ён такой, чую у вас талант. Талент ёсць, ну. Я такі, Пакуль не выкрыты. так. Вечарэла.
Ой. Був такий смішний момент. Я навіть не ведаю, зараз, ну, і багато таких прям веселих історій. Ось я поїду до, Гданську. Мгм. Там може щось буде прикольне. Поглядим. А что ты там будешь робить? Ты же не по праці, так, для себя? Не, мене там висвітлилось, родич живе. Свояк некий? Приїжджай, ну. О, в гостейки? Я таки поехали. Питання в нуль. Уже збираюся, так. Ну, я уже собрался, я уже подарунки накупил, уже там що тут. Все серйозно, блин. Не то, Все что вы там серйозно. себе. Так, где тут Бля, ну трейлер стор? я поспіхово за страх. Захрас, так? Неде. Ой. Добре, що тут стоїть твій Caterpillar. О май, а як туди доїхати-то, боже, ну понатикали. Да едь, протягнеш. Сюди. Потім Сюди раз, сюди. два і припхався. Так, о, нарешті, доїхав. Доїхав? Так, все, продав. Зараз заправлюся. Хотя навошта, коли в гараж. Одразу пригай. А ти кажеш просто recover, так? Кавер. Ну, то навіть ти коли рекавер прожмеш, ну куди на тебе? У Зимнігорськ. Так. У Зимнігорську просто прожимаєш retain track у гаражі і переходиш на іншу мапу, все. Я розумію, так, хтось мені тут написали. Шагрель, на ферму кличе. Вітанки. Хай почекає, блін. Не. Ферма буде прось 5 сезонів. Не, до речі, на конт гэтага. Я ж на наступным тыдні хутчэй за ўсё скончваю гэтую бляха. Ферма? На поўдзень ад поўначы. Не. Ужо А. з'явіцца слот акурат такі для фермы. На поўдзень ад поўначы. Апошняя серыя будзе знятая. Ну, блядь, яшчэ каты хвілінку. Ой, так, ну, дед пакуль валаскаецца з катамі, але ён не Та зразумеў, не, куды падсракуем і ён ўсё. Дед, Ну, вернись у гараж, куды? прожми Навошта? ретейн на Драунд-Ленс і адтуль уже покупаешь прычэп. Табе не сюды. Не сюды, так, Не ретейн. сюды. Так, мы перемяшаемся на Драундленс. Ось так. Ось так. Ось Знайсці так. трэба гараж. Увайсці. Як усё складана, няўжо нельга неяк прасцей? Зрабіць тэлепорт сабе на гэтую. А то спачатку ретейн, потым яшчэ штосьці. Да, тогда стане супер просто. Усё, і тут ужо набываем сабе. Так, той самы прычэп. Той самый прычэп, так, все так. Реально. Здаецца, у покер, бляха, лягчэй гуляць, чым у гэтую гульню. Там менш камбінацыяў. Не, покер, покер гулять это прикольно. Ай, не, блядь, ён здесь стаіць, нібыта гэты мой прычэп. Так, а што мне за задачу актываваць трэба? Так яна актывована, Derek Delivery. Derek Delivery, так? І мне Oil Rig трэба адсюль неяк цягнуць, так? Яно на складе. Адсюль. Стой, блядь, куда ты крутишься? Так, зараз направо. Так, зараз направо. Все так и есть. Все так и есть, дед. Все так и есть. Все, тягнуся. Потиху, потроху. Ага, Vehicle Start. Anna Quarry.
А ў мяне на працы ведаеш што? Амаль што ніхуя, апроч таго, што памятаеш, я распавядаў калісьці пра праект, на які мы выкарыстоўвалі штучны інтэлект. Ага. Вось, і там хлопчыкі, Віметы і Горы, і ўсе астатнія, яны там хваляваліся, што будзе хуёва тым, што НДА, там усё такое, хуё-маё, туды-сюды, а аказалася, чалавекі падпісалі з намі. Як гэта, доўгатэрміновы кантракт. Лонг-терм. Так. Сасаліцы, як кажуць, усім зайздроснікам. І мы літаральна апошнія 2 дні абмяркоўвалі. Так, заебісь у тым сэнсе нават, што і мяне падпісалі на тую працу. Блядь. Ой, ёб, твою налево, мать, ты што гэта робіш? Длинный? Ну, Доўгі. тут просто пиздец. Не упішуся, тут нема месца, дзе тут так можна выкручвацца. Пішешся. Ну, выцягнуся неяк. Пишешься. Это ж тебе не у команду вся рожа. Можно уписаться. Там Давай, родно. есть питання. А що там есть питання? Давай, поділися вже інсайдами Так а що там якимись. есть питання? Там ён тільки обвестив, а уже полова поскаржилася, що їм, короче, почали боти написувати замість вся рожа. Хто там скаржиться вже? Ебаля. Не поспели початься уже такие беды. Тут ввогуле ні за що не зачепиться, слухай. Кто ты там? Так отъедь назад задним ходом, там ж великая пляцовка. Нема тут, блядь, ну, вибачаюся. Дзіцё ломіцца уже толькі катовы справадзіў. Ты уже дзіцё. Так, кажаш назад, але назад не, таму што вось гэтая пачвара там нейкія парэнчы. Да не Так, хвалюйся блядь, ты за да. их. Дурных гэтых конскіх сілаў тут все вырваўся. Нагадай, куды мне гэта цягнуць? Раз 2 мапы. Пра скверы. Про скверы на Зимнегорск. Так, давай сюды, нам трэба неяк выехаць. І як? Па асфальце. Ва-ва-ва, ёбаляха-муха. Ты што робіш? Сюды. А па асфальце варта ехаць ці не? Конечно, варто. Ты что? Там будет супер хутка. Потым, правда, балота нейкае бачу. Але Да, не... там того болота 3 хвилины. Даму рады, я мяркую. О. Так, на чым я Там скончыў? калі Давай што едзеш. павернемся яшчэ да Сярожа, што ты там казаў. Лонг-терм контракт. Так, так, до ось. Сярожа. Сярожа, якби, ну, яшчэ не упісаўся ва ўсі справы. Не, ну то паглядзім. Спрабуе штосьці робіцца, гэта добра. Ну і там яны абвясцілі набор у каманду. Не, гэта я бачу. Пачалі скардзіцца, што ім началі нейкія левыя чэлы пісаць, не з каманды. Типу, КДБ вербуе. КДБ вербуе, паглядзім. Насамрэч, можа і не. Карацей, трэба будзе глядзець усё ж такі на далёкую перспектыву нейку. Мне падаецца, калі казаць пра Сярожа, то гады 2 спатрэбіцца толькі, каб ён у гэтае жыццё усмактаўся, так бы мовіць, якое тут адбываецца за апошнія 5 год. Пакуль перажыць гэта ўсё, што перажылі ўсе астатнія, сутыкнецца з праблемамі сучаснымі. На, уже потым будзем думаць штосьці. А так, вядома, падтрымкі патрабуецца. А доўгатэрміновы кантракт. Так, доўгатэрміновы кантракт, ужо апошнія 2 дні мы размаўлялі, там мяне падпісалі. Блядь, я просто ганаруся сабой, ты нават не уяўляеш, наколькі моцна. Я, ведучы праект, які, блядь, там
сколькі там 4 дні у нас фактычна, так, але гэта, блядь, там працэсы, вядома, гаўно на іх баку. Тым не менш, 4 дні працы яны падпісваюць пра распрацоўшчыка толькі на 0,1 стаўку, лічы на 1 гадзіну ў дзень. Вось. А мяне без гэтых абмежаванняў, каб дакументацыю ім дапрацоўваць. Я такі ебануцца, просто я, блядь. Вядома, просто, бляха, гонару не мае, куды сягнуць, мне падаецца, праз вокны лезе. Да не, дед, не трэба нікуды сягаць. Просто хадзі, такі важны. Важны, як гэта, бляха, пава. Ага. Грудзі надзьмуць, так, і ўсё, і пайшоў. Права, левай. Ну, карацей, калі вось так сядзіш, курва, 2 гады на бэнчы, і у цябе там неполная загрузка, потым такое адбываецца, і ты такі ёбаны рот. Няўжо не толькі... Няўжо не толькі мой непасрэдны працадаўца, так, вось той, хто мяне наймае і трымае мяне на бэнчы столькі ўжо гадоў, бачыць во мне карысць, не толькі ён, разумееш, такі. Ебой. Вось яно, што адбываецца ў гэтым свеце. Чаму? Банкі, які табе крэдыт выдаў на іпотэку, таксама бачыць? Слухай, ну не, там, бля... Хвалюйся. Мне там падаецца іншы падыход. Там такія плацежаздольны. Усё, давай, смакчы з яго ўсё, што можна. Дзякуй Богу, я адзінае толькі рады таму, што гэты крэдыт яны далі не пад стаўку, якая там была максімальна, бляха, як я ўзгадаю прапанову аднаго банка, калі я напрыканцы 25 гадоў павінен быў сплаціць ім 1,5 кватэры зверху яшчэ. Дед налево. Тут налево? Налево. Не туды налево, а тут налево? Не туды налево, тут налево. Чакай. Зараз я тут зменю таким выпадком. А, вось, аб чым ты кажаш. Вось сюды. І вось так. А я ж казаў тобі пра блот, а ты кажаш, не, нормально все будзе. Праедзем. Ну, так зараз все будзе нормально, зараз а все тут праедзем. паўз балота трэба праязджаць, а не праз балота. Просто я ведаў, што ты дзесьці будзеш там прамкі. Я ўжо гляджу на мапу. Уже Я прыехаў сачыў. на свой склад і сачу на мапу, куды ён едзе. Плюс я по гэтаму бачу. По твічу, дзе ты там едзеш, я такі, ага, хоп, стоп, Стоп, а зараз налево. Хамуй, бля, налево давай. Разогнаўся. Ну, опыт. Ну, ёсць такое. Карацей, мне прыемна. Вось, адзінае, яшчэ засталося вывесці свае, бляха, доходы, прыбыткі, ўсё гэтае на ўзровень трохі вышэйшы, чым ён ёсць, бо, курва, я не ведаю, ты сочыш за курсам валют, але зараз польскі злоты узмацніўся настолькі, што я у сваёй зарплаце я разумею, але, блядь, я згубіў, лічы, 20% зарплаты, уяві сабе, просто праз курс. Нічога сабе, оттуда до сюда фінансавая система Дудова. Вось так вось, при этом просім. Дзе ты? А, так, бачу, ты у нейкім тумане там стаіш. Давай, што ты, бля, спыніўся? Ну, хутчэй, грыбы коламі. Зараз дагоніць. Но не забудьте заехать на паліўную станцію тут, на шляху. Мне дарэчы, даволі мала скарыстаю гэтае паліва. Мне падаецца, я даеду, не? Я так скажу, ты тогда едзеш, але лепш ды заедзь на паліўную станцію, таму што гэта заўсёды так падаецца, што ўсё, ну, норм, дацягнешся. Ну. Так, а яна дзе-то злева павінна быць, так? Я добра памятаю. Так, ты просто будзеш ехаць, там будзе такі крывы значок. Во, бачу. АЗС. АЗС. Чекай.
что-то мне Сергей написал, что дед за слабы злоты і моцны даляр? Наадварот, злоты моцны. Бо, калі што, я зарплату атрымліваю з Гонконгу. Аж адтуль. І, вядома, яны не плоціцца ў злотых. Вось. Да, І я знаю, за такая кошт таго, што... ситуация. Выбачаюся, ВРВ. За кошт таго, што зараз злоты стаў даражэй, маецца на ўвазе, што за кожны даляр меней патрабуецца злотых, то я згубіў проста вось так вось, за кошт таго, што ў мяне ў іншай валюце прыходзіць прыбытак. Вось такія справы. Вітаю, хлопцы, давно не бачу, як вы месяце бруд. Як бачыш, выдатна атрымліваецца, з кожным днём усё мацней і мацней. По Тож не- самое вухе. Ну, то ж не ён нас, а мы яго, правда? Чакай, а нам... Мне прама. Вось я Прама. бачу, уже значок з'явіўся. І табе прам, і мне прама, і табе прама, але мне просто А прама. мне выгадней Мне слабы, прама, так. прама. Вось калі злоты быў, дай узгадаю, гэта быў 23 год хіба што. Злоты сягаў 4,3. Вось тады была просто самае гэтае масла, разумееш? Самы топ. Мне тады такая высокая Кайфаваў, зарплата. кайфаваў. О, блядь, я быў такі заможны, табе не перадаць. А калі зараз яно 3,5, бля, то усё. І ты такой, ага, Нічого собі там хлопці узмацняли Так. злотые. Не, ну что я могу сказать? Стараются. Да рэчы, дзіўна. Ведаеш, што дзіўна тое, што Дуда і ягоныя вось гэтыя паплечнікі, яны заявілі тое, што не будуць паслабляць злоты. Што чымсьці яны хочуць неяк перагарнуць гэта на добрае. Я не ведаю, у чым тут добрае, таму што вось калі даляр быў 4,2, 4,3 нават сягаў, Я То. тебе расскажу, что там. Як. то Ситуация. кошты-то паехалі ўверх, а зараз-то хера хто адматае ўніз, разумееш? Да не, фишка не ў гэтым. А ў чым? А мне за табой на Зімнігорск, так? Не, тебе на Зимнегорск, а мне на Рифт. Зразумела. Я тебе зараз распавяду. Давай, Короче, давай, ты не тлумач. ведаешь, я тебе по секрету распавяду. Тебе и твоим подписчикам. Зараз, короче, Трамп США дошатае, так? І будзе глобальная криза лідерства ў заходнім сусвеце, і злоты стане сусветнай валютай як юань. Злотавалютны запас. Крацей разумееш? будзе валютная гэтая, памятаеш, кошык гэты валютны, дзе там быў даляр, еўра і штосьці що, і там будзе злоты. Замест даляра будзе злоты. Добра, зразумеў, усё. Дуда зразумеў, што як Ну, вось не... ветер дзьмой. Слухай, вось сэрца-то падказвала, я вось слоік сабе паставіў на стол, каб туды, ведаеш, гэтую дробязь усю складаць металічную. Вось, ну і там, зразумела, дробныя купюры гэтыя таксама трапляюць, і вось яно. Крацей, гэты слоік будзе добрым такім укладанні грашэй. Лепш за криптовалюту. Будзе криптозлоты. Криптослоік. О, у тым ліку. Ой, такая моя тэорыя на гэты конт. А ты лічыш сапраўды, што Трамп усе гэтыя вось свае выкрутасы, што ён робіць выключна з эканамічных нагодаў? Там няма нічога гэта палітычнага, уладнага. Не, там помимо того, што палітычнае, уладнае, эканамічнае, гэта, ну, як табе сказаць, у чалавека, у яго вельмі складана з аргументацыяй да здаровага сэнсу, да глузду, і яго, ну, пытанне веры па багатьох моментах і адсутнасць прафесіяналаў, якія яго пытанне веры могуць пакрыху давесці там
да чагосьці адэкватнага ці, ну, забалатаваць працэс выканання і ўсё. Так, ну, блін, ну, щось робіць, там, щось придумляє собі. Я заўсёды ў сваёй галаве кручу-вярчу, каб яно, ведаеш, было складаней, было горш. Так бы мовіць, так, абапіраючыся на факты, я вось ведаеш, такі ёсць аналітык, мне падабаецца Ігор. Не, не ён. Чакай. Ён чамусьці не вельмі папулярны, ён працуе ў... Ну, відаць, добрую аналітыку такім выпадку. Ён працуе ў Киеве, калі што, у аналітычным цэнтры. Ай, пушчай мяне. Хто у нас яшчэ ёсць Ігор? Ёсць Ігор Марзалюк, але... Не, чакай, зараз я падкажу, і калі што я зараз залезу на свае падпіскі. Вось, я табе скажу. Няхай там яно круціцца, верціцца, хадзі сюды Ютуба. Цікава, калі гэта Магда. Што за Магда? Ну, быў такі прикольны чал, які... Ну, ён, карацей, адпавядаў за кантакты паміж беларускім і украінскім афіцыйным бокам. Вельмі трывалы час, праводзіў усе гэта там полупатаенныя перамовы, дамовы, там... Ігор Тышкевіч, я знайшоў яго. О, пан Тышкевіч. Так, ён самы. Вось, мне ён чым падабаецца? Мне падабаецца тым, што ён заўсёды там напрудзіць гэтых торыяў цьму-процьму. І абірае заўсёды, вітаначкі, Анюта, заўсёды самую негатыўную. Вось гэта мой падыход, як у яго. То бок ты ведаеш усе магчымыя уваходы і выйсці, але пры гэтым бярэш за аснову і абапіраешся на тое, што горшае можа адбыцца, і ўсё. І вось так я падыходжу... Цудоўны быў момент, калі усе ўкраінцы шчыра далі ёбу на галаву і пачалі распавядаць, што там, карацей, у 23-м годзе Лукашенко паехаў кідаць Пуціна, перапрысягаць Кітаю. Ну там, карацей, там такі разгон быў. Штось такое было, я памятаю, ну. Вось, а ўсё высветлілось просто забылі аддаць колькі тармазок ва універсітэт, ну і ўсё, бля. Уладкаваў. Бляха, а там накручвалі уже там всё просто там, ёпарасоте, Дед Гноўку двигае тектонічныя пліты ў сферы геапалітыцы, там, бляха, ужо крутілі, выгортвалі там просто такі разгоны, шо. Я гляджу на это, аж то ведаю, що, ну, як би, ну, при усім тим, ён ж, все ж таки беларус, забыў, ну так здарилось, забыў даць Коле перадачку ва універсітэт. Ну, просто, як бы у вас гэта, ну, маці адпраўляе на таксічцы, ну, у чалавека ёсць літак, ну, вось так гэта адбываецца. Кожнага свае праблемы, але часам яны супадаюць. Там ужо, карацей, вуфляха, гай шумыць. Ну, было такое. А ну давай. А ну не становіся. Трэба ведаць, што інакалі ў гэтых людзей іх словы, яны на самай справе нічога не варты, нічога не азначаюць. Ну, калі як. Тады з'яўляецца паразуменне. Вум, вопыт і разуменне гэтага надзвычайна важкага працэсу. Так, я падымуся, я спадзяюся, тут. А то штосьці тут занадта пакручаста, мне падаецца. Там, бляха. Карацей, загані туды наперад татарын, і ўсё будзе окей. Цягнеш сабе татарынам. Ну, ці хочаш, я табе зараз чымсьці прыеду. Так, сталі. Я сабе, ён усё адно праехаў.
Я уже і забув, що Pacific P12 гэта добрая машина. Нечакано, так. Ну. Ну просто ведаеш, раней у SnowRunner было даволі такі сумна гуляць за гігантаў па... ну, з одной простой нагоды. На іх нічога акрамя іх уласных модулей нармальнага немагчыма было ўсталяваць. У іх былі ўсратыя прычэпы на 8 слотоў, так? І гэты прычэп ён проста вось, ну, адсюль і да Пекіна. І ты з ім нікуды не адманеўруеш. І тыпу, ну бляха, які сэнс? І ўсе ганялі на там 6/6, ну, у лепшым выпадку такое вось сярэдняе 8/8. А зараз, як дадалі гэтыя вось прычэпы 6-слотовыя з дадатковым палівам, з абцацкамі і той ещё і збоку хвосцік, дык бляха, мае сэнс, таму што гэта, ну, вельмі магутныя машыны, ёсць дадатковае паліва, ёсць дадатковыя абцацкі, і ўсё, можна вырашаць багата пытанняў. Типу, з'явіўся сэнс гуляць на вялікіх машынах у гульні. Гэта цудоўна. Таму што да гэтага, ну, бляха, на 2 мішыны табе там, ну, патрэбен 605 ZX. Ну, ўсё, ось ты іх 2 выканаў, і ўсё, дальш можна больш не трогаць. Давай. Абсолютно атрымлівалась нерелевантна. Сумна, але нерелевантна. Штосьці падказвае, што у цябе машына нармалёва так топліва паджырае. Ну, пакуль мы тут стаємо, то так. Ну там складаная локація, там заўсёды была складаная локація. Ведаеш, што я нядаўна пачаў вывучаць тэмку з ленд-лізам. Ну. Ну што я магу сказаць? Ну, масквачы, ну, неудзячныя людзі. Другой світавой маеш на ўвазе, што ленд-ліз? Ага, той самы. Добры без якога ролик. яны абышліся. Ну, я на добрый ролик рабіла аж гэтая бляха. Загляне сонца, мне падаецца. Надо будзе дабл-чекнуць. Але я просто пайшоў з таго, што, ну, ляжыць у адкрытых Крыніца? джерелах. Ну, Угу. у адкрытых крыніцах. Ну, пачытаў, што ды як. Я, ведаеш, на што пайшоў глядзець? Я пайшоў глядзець на структуру. І там просто неверагодны імпакт на лагістыку. Карацей, ну, калі б не ось гэтыя пастаўкі па ленд-лізу ад США і Великабрытаніі, там, па-першае, ну, не было б што жерці на 3-4 год вайны. Чарговы голад быў бы, так. Не, так голад, ён стаўся. Ён стаўся, ось, як толькі Вісарыёныч пасраўся з усімі астатнімі саюзнікамі, стаўся голад. Ну, таму што ЗША з Брытаніяй яны закінулі ў Савецкі Саюз 480% мясных кансерваў. Ад, ну, 480% ад таго, што вырабляў СССР. То есть там, ну, амаль што X5. Як толькі вось просто такія шалёныя дэлівары скончылись, і ўсё. І вось вам дратуце. А ведаеш, чаму я пачаў гэта рабіць? Ну, адкуль мне гэта ведаць? Таму што, бляха, просто задралі. Куды не зайду, пачынаю глядзець штосьці пра Другую сусветную вайну, і пачынаецца гэта, блін, масквачская гісторыя. Ну, мы бы і без ленд-лізу справіліся бы. Ну, калі з прапагандай, так. Я такі, ну, канешне, да, Гэта вам там... тая самая ж байка.
Ну, 30% цягнікоў вам паставілі і хераву тучу вагонаў. Каб, Ну, там армія ездзіла, там грузы, тое і сёе, тыпу, вы бы самі справілись, ну так. у некаторых пазіцыях, наколькі я памятаю, вось распавядалі тыя ж загляне сонца, некаторыя пазіцыі закрываліся ажно на 99%, там было такое, тыпу вось Там не то, што з джипамі. 99%. Там, як табе сказаць, там, ну, палічана ў гэтым самым Вікіпедыі. Там людзі палічылі ў працэнтах ад вырабу СССР. Што там СССР там вырабляе, ну, там столькі-то вагонаў. Так? Ну, на вагоны едзе дрэва, метал, там, ну, дохера чаго. І ЗША такія 1080 или 1020% ад усяго виробництва СССР. Десятикроць. Трымайце, шановныя. Ну, там, і там реально, там лічбы 1000%. То есть, там, ну, 99 гэта просто ні аб чым. Гэта я пра тое, што калі ўзяць агульную колькасць, то 99% гэта было іншае, а толькі 1% тое, што выраблялася ў СССР. Я пра гэта. Позіцыі. Там хапала. Так. Карацей, да чаго? Я памятаю проста тое самае ж прапагандысцкае клішэ, якое выкарыстоўвалі ў дачыненні што да Ўкраіны, што да Беларусі, калі была рыжская дамова. Памятаеш? Да на халеры вы нам былі патрэбныя, казалі заўсёды савецкая ўлада, памятаеш? Тыпу, вас Польшча проста не хацела браць, і ўсё такое. А потым так паглядзіш на то... Чаму не аддалі? Вось, па-першае, а па-другое, а навошта ўводзілі армію? А навошта разганялі той же ўрад БНР, з якога там больш за палову было расстралянае ў першыя 3 дні? Ну, блядь, ну... Ёбаная прапаганда. Я ў гэтым тумане заблукаў ужо. Куды мне тут цягнуцца? Заблукаў прама, ты ўсё едзеш, ты правильно ўсё едзеш, дзе? Не хвалюйся. На наступным скрыжаванні возьміцеся правее. У мяне жаночы. Навігатор звычайны. На скрыжаванні возьміцеся правее. Так, блядь. Як умеў. Да не, дзяд, нармалёва ідзем. Паўзе. Нормально. Бывало горш, бывало лепш. Выкраскаўся. Спадзяюся, што надолго, а не вось зараз, да наступнай лужыны. Да там уже не павінна быць такіх лужын. Ну, ёсць. Яны ёсць. Ой, ну там 1, 2, ну 3. Ну, 4. Зараз дадасць. 9 чи 10. 9 і 10, так. Так, я тут метку нейкую паставіў, не, добра паставіў, слухай сюды. Ну, нормально. Не зусім туди, але все яшчэ на шляху. Нормально. Там проезд будзе направо, не забудься повернуть. По Бярвеннях я тут бачу, трэба ехаць. Ага. І по іх так само. Ну што, Захрас,
Ай, ты Что не за дарека, не барака. Де ж там древа ёсць на волка? Так, так. Пакуль ёсць дрэвы, захрасці немагчыма. Тут все не лічыцца. Ну, ўсё цудоўна, дзед. Вельмі моцна з'язджаеш са шляху. Але не, ўсё, ну, збольшага ўсё цудоўна ідзе. Як ты там кажаш пра вопыт досвід і багацьох працэсаў? Не, што падвісла? Я табе дам. Да, ехаў. Не прайшло і паўгады. Ебой! Варкахолік у мяне атрымалася яшчэ сёння здабыць. Ну вось, я пра што і кажу. Зараз я гляну. Як она... Вестерн, Блинд. Так, чакай, мне ж трэба прадаць. Што, мне зараз цягнуцца назад? А Да я не Трейдер ведаю, Стора? мабыць, ты бачы... Блін, ну па добрай справе так, трэба цянуцца. Але з іншага боку ты бы мог адчапіць просто. Workaholic, Fuel Economy, Complete every contract in the game. Ну, стоўна, з улікам таго, што яшчэ засталося. А з пасіфікам не залічылася. Ну, я школа. Павінна было з пасіфікам, ты што маеш на ўвазе? Ты ж казаў пра дрэвы нейкія ж з пасіфікам павінны быць. Не, з пасіфікам там просто 10 адзінак карга трэба навазіць і ўсё. Ага, ты лічыш, што ў мяне ўжо было 10 адзінак? Ну, конечно. Все было падлічана, у цябе запісы ёсць? Все было падрахована. Так, чакай. Так, ну глядзім. Што мы можам рабіць? А ты пакуль можаш сядаць у сваю тайгу на гэтай мапе, прадаваць прычэп і ляцець на гэты, як это лайном называецца, на Drownlands, там загрузіць дэталі для машын і прывезці іх на гэту мапу, а я пакуль што, ну, завезу твой прычэп тудым-сюдым, раскіну там, дзе патрэбна. І зганяю за бетоннымі плітамі. Така вось тэма будзе. То што, пакідаць яго тут? Не, ты пакінь машыну саму і сядай у тайгу. Там ты ў тайге прадаеш прычэп. Тайга. І павяртаешся ў гараж. Тайга. А я зараз скажу, скіну гэты павышаны ціск. Ой, як яно добра едзе. Хуценька. Где ты? Как тебе продать? Я забылся, что я мне там сказал. Кто там живы у чаце ёсць? Ёсць то? Давай, з кім паразмаўляць тут пакуль. Нема гэтага. Менеджер, бляха. Алекс, дарэчы, 100 гадоў цябе не бачу. Як твая справа? Ты там далёка ўжо прайшоў у SnowRunner? Бо ты казаў, што набыў сабе яго, памятаю, даўным-даўно. А як у цябе з прагрэсам?
Так, чуєш? Чуєш, майстермайнд все вернувся. Давай, Що? нагадвай, я сяжу в гэтым. Я забыўся, што ты казаў Берег мне. recover на Drownlands. Recover на Drownlands. Recover, Так і ёсць. гэта ретейн у такім выпадку. Ага. Drowned адчыняем, ідзем у гараж, блядь, хутка прафесіяналам буду. Ну, Калі б яшчэ гуляў, калі б яшчэ гуляў кожны дзень, дык 100% там даўно. набываешь такі же самы прычэп, едзеш грузіць vehicle spare parts, а каб табе было лягчэй, адкрываеш варное 12 і там актывуеш supply and demand, Так, ты пачакай. і ўсё. І ўсё. Так, бэк, ліф, той самы флетбет на 4 ячейкі, так? Не, это Ці просто 5? прычэп на 5. Там сайдборд трейлер. Сайдборд, трейлер. Double generator. Semi flatbed, не? Погляди, там ён же Не. ж, ну, синенький такі. Ну так, я памятаю. Не semi сайдборд, не semi flatbed. На 8 ёсць, ёб твою налево. Не, 8 ты з ним не поедешь никуда. Так, усё. Так, і куди Ну. мне ляцець потым? З гэтым усім добром. Активуй спочатку supply and demand. І ти будеш бачити, на який склад тобі їхати на гэтай мапі. Ёсць такое. Warehouse і factory, так? Не слева патрэбны і spare parts, то бок мне за spare parts на Спарпарт. Зімнігорск, ён піша, гэта дастаўка, правда? Так. Доставка на Зімнігорск, а спарпарт... Усё, warehouse это будзе. Вось, і карацей, там той же самый роуд, але Але... будь звернуть налево. Так, я поставил адзнаку там уже. Маркер маецца. Маркер мається. Чуеш, ВРВ? У нас на ютубе 7 глядачоў. Мы наближаемся до рекорда, мне падаецца. Люди прийшли поглядеть на сапраўдныя машинские занятки. На глиномесу. Не месяць глину, ну. Зараз такие ты эдиты з тиктока про Білі Херрингтона урываються у чат. Так і прийдем. До рэчы, ведаеш, Правда. што у меня апошні час расчараванне невялічкае ёсць. Я пацеў, я хацеў, ты прасіў, а ніхто не карыстаецца гэтымі масамі з твіча. Зараз все буде. Та ну, гэта ж пад сітуацыю трэба рабіць. Яны ж для гэтага і рабіліся. Ніхто не карыстаецца. Поехали. 53 тысячи, блядь, буду реализовывать. Дзе код? Ёсць код. Во, іншая справа. Можна было б музыку, да рэчы, дадаць да яго. А колькі ты сказаў тебе тысячаў пунктаў? 53. 53? 53. Ебать, У Рейвена ты у ж- меня на огул было, блин, 10 под 60 с копейками. І што У сабе? Лепуса все, что было, я заинвестовал у гэты самый, Ну так, у гульню твою. ну, уметь другу. Я думаю, я сам почать робить видосы, але она як почала у меня вылетать кудись Ага. там у стратосферу кожные 3 крока, я таки не, я и... Ой... Індиферентно, кажется. І такое здараецца. Але ж ты ўсё роўна, дарэчы, не гледзячы на тое, што набыў сабе сучасны лаптоп, ты ўсё роўна гуляеш у старыя гульні. Штосьці не бачу у цябе новага. Родкрафт, бачиш, як у меня там просто О. виходить, як з кузні, хераш. Це, блядь, у тебе там фактори по роудкрафте. Не то, что мануфактура, Ай, брало. літерально просто штампується Для все. гэтага і бралося.
Не, просто разумееш, там у свой час, калі я пачынаў, ну і як яно ўжо скончваліся там відосы на. Ну ты памятаеш, як у меня то РДР лагало, то лагало. Было. Ну, слайд-шоу 30-40 FPS, ну зараз хоць крыху лепш стало. Чаму Больш краху? стабільна, больш прыемна. А чаму краху Ну, ты вось кажаш, што там не так? Ну, бляха, Nvidia со своими дровами, да и Microsoft, яны такие, блядь. І колькі не у тебя ведаю, там, фепісаў на РДР зараз? Ну, 50 на RDR? Но Ну, было 60, ось там... трымаюцца 60, правильно? Бо гэта стандарт. Нет, О, Артём К, вітанышкі табе, вітанышкі. Артём. Тёма. Тимох. Ну гэта ці гэта тое самае, чакай, не, Артём і Тимох гэта розныя ж імёны. Тимофей. Так, это ад расійскага Тимофей. Не, наадварот, давай так. Тимати. Коломе. Vehicle Spare Parts, правильно? Так, правильно, бачу я. Вехикле спаре парт. Так, паколькі мы з тобой размаўляем на ангельскай як народнай, то вядома, менавіта так. 4 штукі, раз, два, три, 4. Пятая не Как казал трэба. мой одноклассник, I like to ride бикукле. Бікуклі. Куколды нейкія. Дэш, это гэта слова не было модным. А уяві сабе тварного настаўніцы, калі я такое пачула. Ну, какой-нибудь сучасной наставницы там она така чаго, бля. Губи облизнула, мабуть. Чекай. Так. Треба трошки інше. Чисто гэта гісторыя про... Это... Як гэта? Урок літаратуры. Що ви думаєте про галоўную гераіню? Гераіны моцная рэчавіна, а навошта вы цікавіцеся, Мара Івановна? Загублены. Словнік поблытаны. Не, все одно я лічу, што лепей жарта, чым Янка Купала, Янка Маур, Янка Брыль. Го-го. Ходзяць да Якуба Коласа. Давай. Все спыняюцца каля гэтай рэчкі. Ты 4 ўзяў, я спадзяюся. 4, так. Я амаль што 5 набыў. Але ж 4 хапіла. Ба, ось так, на роўнай дарозе. Мінус 16. А на що ж, блядь, 4 мінус. Хм. Толькі хацеў спытацца, а чаго ж ты так, деду? А тут... Та не раскидали каменчиков на дорозе и все. Блин, карацей, я когда пролетал прошлый раз з отпусков у Вильню, мне такая пограничница, ну так, она такая, а ты ведаешь, что там з некага дня мы твой стары беларускі паспорт не прымем? Я такі, ну, в сэнсе, така, павінна быць біяметрыя. Я такой, Сонечка, дык у цябе моя картка вида на жыхарства, там, ну, там толькі што так? Гэта самы фотка сетчаткі вока, там Сур'ёзна? Прынт дупы не зрабілі, а ўсё остальное як бы, ну, ёсць, там уся біяметрыя. Але ж па законе, мабыць, патрэбны пашпарт. І сёе. Ну, карацей, я напісаў ліста учора да дэпартаменту аховы граніцы, і мне распавялі, што гэта толькі да, ну,
а россиян дотычется. Пуль дыхайте спокойно, я такой, хух, дыхаю. Може статися інше. Ну мы, конечно, можем переспросить, Так, так. я таки, бля, питання у нуль. Тут все зрозуміло, що Крим український. Ти сам у анкеті 4 рази відповідав. Любимое питання. Так, куди ми їдемо? ну, По факту, ось, кабаці ці москвачей, саме топове питання там одразу. Серйозно, їх що, тригерить на це все? Блядь, подається- конечно. Мені подається, я яна тобі, вже ну- звикла до цього, ні? Сама, ні, там, ти розумієш, ось є такі ось, ну, москвачі, які розумні, і вони такі, ну вот, нас заставили, ми ответили, но мы всю систему на «э». І вот это ось все. Ага. А є такі, ну, прям, ну, тупі. Інстинктивне. Да, там вони прям на мяжі такі, сусенці, бля. Як? А яку як ви чи? маєте право у нас питати? І ну, і я так само не хочу, щоб вони тут жили. Типу, лови нас, бляха, ні. Нахер мені гэта Ох. фольксрусские. Так, відомо. Вау, що діється? Що діється? Да просто проїхався, ніби ровно був кавалок, просто з'їхав там на один бок. Ну ось каля дороги, які йде там, це ось трава і так далі. І там одразу полетіло. -2, -1, -19. Трава. Нехто цвіков накидав, мабуть. Ну. Розпрацовщик забув шейдери подрівняти. Ось Так, коротей, сюди. у Роткрафті мапи, які про Усходню Європу, і вони складано гуляються. А ведаєш чому? Ні. Тому що увесь час ідуть блядські дожди. А, у тебе було Ну, таке відео, я 80. пам'ятаю. 80% часу гэта ідзе, гэты клятый дождь. Поливаю все. Я таки просто, ну, уже заебался. Я, короче, отснял одну операцию на полночи Африки. Ну, это ж просто цуд, ну, это цукерка, а не гульня. Ну, ты глядишь, оно все такое соковитое, смаковитое, пригожее просто. По Муа. Африці. Ну, одно лепш за другого, і оно сонячне, ніякого дождю. Клятого. Ну просто все одно лепш за інше. І ти тільки у Усходню Європу дощ. Утром дожди, вечором дожди, весь тиждень будуть дожди. На у день навальниця. Ну. По святам, ну да, по святам навальница. Это такие Я того, З'їжджаємо. хто гэта придумав. Я довез. А куди ти довез? А не туди довез? А гэта Ні. тут загрузка. Чакай, а де розгрузка? Тут мне на Зимнегорске, тут я приехал за гэтымі конкрет слэвами. Ну ты можешь меня Бать. подпхнуть, я буду вельмі удзячны. А де ти стоїш? Воки подыми, прям Я не поднимается у меня так. проедь прямо. Еду. А, во, бачу тебя. Ага. Короче, я не марно я сюда заехал, так? Так. Что тебе, у борт просто пхнуть и сзаду? У борт во. Пхай. Хай пілят. Усё, цудовно, великий Пошло, поехало. Стоял бы тут приємно. до наступного тижня. Да, один хер стала машина. Чекай, зараз подпхну ззаду. Не-не-не, не чапайте. Ты просто распаковался?
Я просто распаковался. Механіки. RG. Ей, бой, ти куди? Чудовна була суполка у свій час. Ой, фу, бляха. Ти ведаєш, я як зробив отримав гэту ачивку у Євротрак. Я, до речі, поглядів. Ну. Я унікальних шляхов проїхав 117 тисяч кілометрів. А, ні халери собі. То бок Ось. ти під гэты умови трапив уже давним-давно. Ой, майже тричі. Троче, Маш, ну. А ось, ну, просто агулом десь 258 тисяч кілометрів. Накатав? Ага. Ніхуя собі ти накатав. Чекай, а у мене кольки, то ж мені... Кар'єри погляді, ну, у сенсі У там кар'єр, ну і там відкривають это там є у профілі, так, у профілі это мається. Квари, а кар'єра. Ось, і... Ну там буде огульна сума, правда ж? Угу. Ну, там, побачиш, там все так зараз розкидано, там, ну, є вся інфографіка. Добре, треба буде поглядіти, бо, мабуть, там каля 100 тисяч у мене усього буде огулом. Глядиш, скільки там де як, я тобі, ну, коли що, може, созвонимося, зашерим скрини. Бумажки. Похвалимся письками. Что ты там за храс? Ну, ці так. А Євротрак причин? Я понял. Ну, з этого все почалося. А так завсёды. Ти починаєш гуляти Євротрак, а кончиш ось тут, ось, у глині. Да. Да. Пойшов замес. Ну. Так, ми на одну з тобою кропку зараз їдемо, чи як? Ну, гляди, мені треба їхати на Factory, тобі на Warehouse, але на одну кропку. Теж, каб тебе, бляха, зачепився недзе там причепом гэтым. Каб яго трасца. Чекай. Ехать назад тебе дергать? Не, я выеду. Я выеду. І он літерально там зачепився колом і все, за каменники. Не, ну с колом иногда бывает, что оно, ну, вспоминаешь, что оно коло, оно круглое, и оно гораздо едет. Быває у этой гульні, ну, і во всіх інших. Отбывается такое, видиш, миракл. Ой, пилят. Ну ты, коли что, не забывайся про лебедку. Лебедка всему допомога в этой гульні. До речі. А це треба Що? ж буде завести гэту машину, і каб ти розгрузив гэтыя пліти. Каб я разгрузил, чому так? Ага. Каб было 10 Ага. гэтых... Мабуть, больше за Предметов. 10 треба, но... Ну, каб залічилось. Так. Як скажеш. Все подраховано. Так, тим часом, до речі, у мене 135 палива. Літрів Ми палива. зараз заїдемо на гэту іншу мапу, можемо вигнати щось з гаражу, де заправиться. А там далеко? Подалеку. Ну, Одразу кропка, де біля гаража разгрузка. будемо. Не, де загрузка, Ну, пацан. лепш заправиться. Вона недалеко, але шлях лайно. А прикинь, есть человек с прозвищем Лайнище. Лайнище. Мені подається, я вже давним-давно змінив це прозвище.
І всі ми ведаем гэтага Александра Григоровича, да? На самой справе... ён Але быў гэта ж не вайны. прозвішча, гэта ж ягоная, як гэта называецца? Мянушка. Троху іншая. Каму як? Як падысці да гэтага пытання, ведаеш, тут ж... Хіра сабе. Ну як ты там? Паўзеш? Напугаў мяне, бляха. Глядзі, што адбылося. Бачу, мяне траханула. Пашмо, гэта што такое? Што за катаклізмы? Да не, все нормалёво. Все нормалёво. Капец, бляха, панарылі. Гульня правяла гэту самую синхронизацию. Яна Бля, вот. крыху стамілася, падаецца, ад нас з Я думаю, табою. мне тут поехать налево. Я тут поеду налево, ты едь прямо, потому что ты там проедешь, а я на этой херовине не. А там, дзе мост? Дзе чапляцца трэба, ці што? Ну там и мост, и то, и... Блядь, пхни меня крыху. Не, Дякую. пайшло? Пошло. Пошло. О, чувак, добро пошло. Так, як заўсёды, бляха, смс-кі, думаю, нейкія прыйшлі, аказваецца, гэта... Бляха, грошы спісалі. Курва! Ну ёб моя. Жыліш добра. Працуеш, Нарэшце. ну, такі Ось. добры дзень быў. Ты калі казаў, што табе зарплата з Кеніі прыходзіць, я щось не З заплатил. Гонконгу. У мяне, карацей, 3 разы прыходзіла зарплата кожны раз з новай кампаніі. З новага ідэнтытэта, такі, бля. Разумею. Не, у мяне раней было з Сінгапуру. Даволі доўга, слухай, год было. І потым проста штаб-кватэра. Яны Ехала перанеслі ў ў Гонконг і Чикаго, ўсё. І адтуль па ўсяму свету аддаюць грошы. Юрисдикцию. Ну, В Беларусі вже за гэта пасадзілі. не? Конечно. У нас же гэта межа паміж аптымізацыяй падаткаў і гэтым злачынствам наш просто, блядь, не існуе. А, ну сапраўды, так. Ну, даябацца заўсёды маглі, гэта праўда. Там толькі дай нагоду і ўсё. Дакладней казаць не нагоду, а каманду. Ну і што ты стаў? Чого я став? Не, я про трак. Чекай, мне ж не тут спускаться, В моєму правда? випадку паливо скончилось. Ні, тобі криху далей. І ось тут недзе спускаться, вов. Щось такое узгадую. Бляха, може ну його нахер просто поставить сайдборд ды раскинуть гэтыя пліты, тому што гэта будзе бляха назаўсёды. Філ Дзімаў, вітаначкі зноўку. Ой, всім, хто заходзіць прывітанкі. Давай, круці стерно. Рады вітаць, і цябе таксама рады бачыць тут. Вельмі прыемна. Ну што? О, хтосьці рэйдзіць. Лепус, вітаначкі, шаноўны. Танки, нет? Дзякуй табе вялікі за рэйд. Дзякуй за гледачоў. Купавалі без вас тут. Дарэчы, таксама добрага вечарошку. Даўно не страміў ты, дарэчы. Неяк я не трапляў, ці ты даўно не стрыміў сапраўды. Пахваліся, дзе быў, што рабіў. Дні 3. О, не халера сабе 3 дні.
За 3 дні, ведаеш, можа рэвалюцыя адбыцца. Все, што хочаш. А ты праспіш. Так. 2, 3, Ён на море 4. Ён на моры? Сур'ёзна? Ну, ён рабіў стрым з мора, я памятаю. Я на яго не трапіў. Ах ты ж, ах ты ж. Ён уже павярнуўся. Злойся. Што злавацца тут? Так, чакай. Усё, я тебе чакаю тут. І мне падаецца, на гэтым трэба завяршаць. Што ты скажаш? Не, ну можна і завяршаць. Ну. Але мне будзе зараз крыху складаненька, але я павінен хутка дабрацца. Давай, я пагляжу за тобой на мінімапы. Дзе ты? О, понесла тебе. Ну. Па сцежках. З мора я вярнуўся даўно, яшчэ на тым тыдні. То бок... Тут сапраўды даўно. Калі то ж было даўно. Сёння у нас пятніца, дарэчы, бягучага тыдня. Зрабіў кава-машыну, каб не весці ў рамонт. О, віншуем. Ніхуя сабе, ты ведаеш. Кава-машыну. Ён там ездзіў, шукаў дэталі па гораду. Вось гэта, бля, чалавек галава, а? Ну, не, Лепус, я глядзеў, як ён там на канале мяняе гэтыя клавішы на клавіатуры, то да сё там, Лепус... Не, клавішы на клавіатуры дзіцё пазменіць, а тут... Не, там помимо гэтага яшчэ пра замену там усякіх там відэакарткі штосьці было такое. Карацей, там... Да, рамонт будзе каштаваць удвая больш. Карацей, Лепус чалавек з гэтымі самымі. Не, дзіцё не возьмецца, гэта правда. За кававарку дзіцё не возьмецца ніяк. Філ, ты прыкінь учора, калі я выключыў стрым па Еўратраку, запускаю Steam, а там 20 гігаў абнаўлення? А чаму у мяне яго не было? Чакай. Мабыць, раней спампавалася, хз. У мяне не было абнаўлення, я правяраў учора і сёння. І дасягнень насыпалі. Пачалося і ўсё, я так... Не, вось наконт дасягнень трэба, дарэчы, сінхранізаваць, бо я мяркую, што зараз там не 101. Правільна, бо у нас агульны падлік ёсць на стрымах, там 101. Купіў усе DLC, віншую. Гэта шляхетна, гэта просто супер. Гэта фацэтна, усе DLC. Гэта я хачу. Усе DLC. А ў яго ж заставалася, па сутнасці, толькі Балтыка. Памятаеш, Скандынавія ў яго была, у Фінляндыі не было. Гэта, як яно... Там шпейнджобаўскіх DLC-шак па Еврасу. Я мяркую, што маецца на ўвазе DLC, якія тычацца толькі мапаў. Вот пра гэта. Ну, цудоўна. Мне таксама ўжо ўсе ёсць. Чакаем Nordic Horizons. Во-во-во. Айсланд і ўсё такое. Мяне запрашаюць у Telegram, там бывае цікава. А чаму я не ў Тэлеграме яшчэ? У Тэлеграме Лепуса цікава. Я магу засведчыць. Так, Patreon я памятаю. А ты дасылаў мне недзе спасылку? Бо калі я падпіску... Ну так, дашлі, калі што. Я табе дашлю на Телегу. Магу даслаць, калі можна. Можна, ўсё можна, кідайце ўсе, хто можа. Зараз уся Еўропа. Я мару пра тое, дарэчы, Філ, я мару пра тое, каб зрабіць неяк стрым, бо я такое відэа бачыў пра Еўратрак сімулятар, яно было больш за 4 гадзіны, то бок гэта будзе даволі доўгі стрым, каб праз увесь свет праехаць. То бок там было, мне падаецца, ці то з Грэнландыі, ці то дзе, па модах. Чалавек ехаў, потым праехаў усю Еўропу ось так наўсцяж. Ажно да Турцыі там і недзе ў Аравію нейкую заехаў, потым з Аравіі у Азію, ці то В'етнам, ці то Таіланд нейкі, я не памятаю дакладна. Потым па... Галоўнае, скажы, ён у Мінск заязджаў? Не было ў Мінску, не. Я ж кажу, ён паехаў па поўдні Беларусі. Па поўдні Еўропы ён паехаў. Разумеем. Ось, па поўдні праехаўся і ўсё. У Турцыю трапіў, памятаю, што ён сеў на нейкі карабель, даплыў ажно да Азіі,
па Азіі, па Палінезіі, ўсё і гэта і ў Аўстраліі скончыў. Вось такой быў шлях, і ён заняў там 4,20, нешта такое. Вось я мару пра такі стрым, каб сидзець проста папіздзець з вамі ўсімі. Вось, і ехаць у адным накірунку. Мне падаецца, будзе добра. Какую-нибудь даўную музыку. Лепус, шановнасць, не, у чаціку ж забароненыя спасылкі, увачай, калі што. Ёсць дзяўчына, якая водзіць самазвал, да я ведаю, што не адна ёсць, гэта ж не забараняецца. Там гадзін 7-10 ехаць, ну, у яго, я кажу, 4,5 прыблізна было. Я ўсё не глядзеў, бо чалавек не надта любіць разважаць. Ён проста моўчкі ўсе 4 гадзіны ехаў. Я проста так паглядзеў па момантах, дзе ён там ехаў на хуткасці 10X. Трэба было падрубіць гэту песню з Райан Гослінг. На твічы дзяўчыны ездзіць на самазвале. Драйв з Гослінгам? Я не памятаю такого фільма. Апошняе, што... Ну, блін, ён попсовы такі быў апошні час, там багата мемаў рабілі з ім. Типа, Райан Гослінг у фільме «Драйв». О, Лепус, дарэчы, кажа, што яму падабаецца. Класная стужка «Драйв». І месца пад соснамі нешта. Блять, на стрым нейкі підарасцічаскі, бо толькі што мы прагліну пра... Brokeback Mountain і Сісар Вэлі. Я чакаю, калі будзе Сісар Вэлі з Ганнай де Армас і там Джесіка, як там яе, Похер. Паркер. Джесіка Похер. Яна тая самая, ну. Ну, это, ну, ведаю, Джесіка Похер. Так, ведаю. Прийшла другая гадзіна сапраўднага мужчынскага стрыма. Джесіка Похер. Так. Ладно, все, уже дацягнуўся, каля мяне тут бошкайся. Ага, ты паглядзі, якія там павароты будуць, як, бляха, мне тут з імі раз'еб. Разгарнуцца. На ТГ ёсць на старонцы твіча маёй, завітвай, калі будзе жаданне. Добра, я адразу падпішу, як скончу стрым, то адразу залезу, падпішуся. І ўключыш відэа па Анно. І так, ну не, гэта перад сном ужо. Гэта ўжо перад сном. Я табе казаў, што перад сном такія відэа нармалёва ідуць. Бо зараз я пойду вячэраць, як белы чалавек. У мяне калі што 9 вечара. Дашпацыроўваць свае шпацырныя пацыркі і крокі. Па Анно Лепус кажа, што заўтра будзе глядзець. Так, ну всяляк справаздачу дае. Цудоўна. Вы мае самыя улюбёныя сецягледачы і сецслухачы. Серыялы жонка глядзець зараз. Малайчына. Вось я не магу ніяк знайсці са сваёй жонкай серыял, які можна будзе паглядзець. Ёй не падабаецца мои густы. Вось. А мне не падабаецца ейная, бо яна апошнім часам глядзіць всяляка там карейская ці гішпанская было, божухна, там некалькі серыялаў глядзела на Netflix. Я аднойчы пайшоў на дзень народзінаў да падругі. Чуеш, Лепус цябе папярэджвае. Ты глядзі там і коні не забівай. Не, там вам усім спадабаецца. Дарэчы, заходзьце ў каментары, замаўляйце назвы. Подкидывайце ідэі? Подкидывайце ідэі. Всё, багата чаго ў гульне можна будзе пераназваць. Ну, будзем. Анно ж гэта некае штосьці эпічнае, наколькі я памятаю, правда? Эпічнае і эпічнейшая херня. І эпічнейшая. Даў бы эпічнае імя. Що ти там за храс, бляха, у браму не улезеш? Дав би епічне ім'я. Все, нарешті. Все? Довез? Скидай груз. То не бачу. Все, ти скидай, сідай і скидай. А, я забувся, ну. Гэта ж мне трэба. Пацифіка, ходи сюди. Ну. Кому? Хто там хотів 100% отчинок, а? Покажите мне гэтага чоловіка. Усё, глядзі, які малайчына, ага, бачылі? Монтаж, які цудоўны, і ні халер нема, ўчылкі нема. Блядь. О, і гэты за вухам чэша, бачыце? За стырном хто сядзіць там. Ён таксама такі
Філята з фішкамі. Чаму у цябе стрым перарываецца пастаянна? А ну чакай, зараз я пагляжу, што адбываецца. Дропаў няма. Гэта ў цябе штосьці лепас. Выбачай. Ніякіх дропаў і згубленых пакетаў нічога няма. Ну, а карацей. Дзед, прыйдзецца нам яшчэ ў наступным эпізодзе на гэтай машыне бравенне вазіць. Дарэчы, мы Я не супраць. наступны стрым будзем цалкам вазіць бравенне. У нас там Ну, так і назовем яго. Таймыр будзем бярвеннямі ўкатваць. Бравенне. Ну, цудоўна. Усё, у такім выпадку усім велічэзны дзякуй, Лепас, тебе дзякуй велічэзны за рэйд. Давайте мы глянем, каго мы можам далей рэйдзіць, бо на пятніцу ўсё, нагадаю, заўтра стрыма не будзе. Заўтра у мяне будзе Ікея. Ось так ось. Незвычайна. Зарплату атрымаў? Ну, вядома, так, я нашу першай палове месяца заўсёды. Ну все, давай, поспехаў. Як заўсёды, пачатак месяца. Мы пойдзем да Эш. Мне падабаецца, як яна гуляе, увогуле дзяўчына прыгожая. Хаця ў вочы не бачу, але мне падабаецца. Пойдзем да Эш, яна гуляе ў Death Stranding. Я таксама... Толькі што нагаварыў на дадатковыя гэтыя пакупкі ў Ікеі. У Ікеі? Ага, рэкляма, слухай, трэба звярнуцца да іх. Каб плацілі. Усё, развітваемся, ВРВ, давай усім да пабачэння. Усім дзякуй, усім пакуль, падтрымлівайце беларусаў і Украіну. Ебать, я забыўся, гэта моя фраза. Падтрымлівайце вольных беларусаў, так, і Украіну. Будзем рухацца да перамогі разам. Усім пакуль. Усім добраноч.